Вёска Чкалова, што ў 20 кіламетрах ад абласнога цэнтра. Тут, на вуліцы Пралетарскай, знаходзіцца калодзеж, які для многіх жыхароў з'яўляецца адзінай крыніцай водазабеспячэння. Я здесь живу постоянно, зимой и летом. Те годы вообще воды не было, я ходила в тот колодец. Ладно. А теперь совсем она мутная, грязная и по полведра набирается. Когда как? Это в этом году набирается. А в том году тут воды не было. Центрального водоснабжения нету, а пить что-то людям нужно. И качество воды это сейчас же актуально. Может, она и уровень водоносный меняется со временем, кто его знает. Но получается так, что люди без воды, да. Магчымасці адправіцца ў горад за чыстай вадою ёсць далёка не ва ўсіх, а таму, калі цярпенню прыйшоў канец, было вырашана звярнуцца на прамую тэлефонную лінію да губернатара. Іван Крупко ставіць задачу неадкладна адправіць на месца спецыялістаў літаральна праз некалькі гадзін побач з тым самым калодзежам раздору ваўсю кіпяць работы. На улице Пролетарской по деревне Чкалово более 15 штук. Все они строительством более 50, а то и 70 лет отдельные. Фактически все деревянные лотки, которые раньше укладывали в колодцы, они были дубовые. На сегодняшний день они уже исчерпали себя от чистки. А на сегодняшний день разбор воды в колодце должен осуществляться постоянно. И мы это людям рассказываем. Если вода в колодце разбирается одно ведро в сутки, то это фактически застойная вода. Она будет техническая. Водныя пытанні працягнуліся і на прыёме грамадзян. Жыхарка Ельска звярнулася да старшыні аблвыканкама з просьбай пабудаваць цэнтральны вадаправод па вуліцы Першамайскай і Працоўнай у раённым цэнтры. У гэтым выпадку ёсць два варыянты развіцця падзей, у тым ліку і з удзелам мясцовых жыхароў. Проведите нормальное человеческое собрание. Пусть руководитель водоканала четко, сколько будет проект, ужатые сроки. За сколько нам надо проложить там водопровод центральный. Построим, чтобы оно было цивилизованно, нормально. Не абышлося без зямельных спрэчак. У Добрыжскім раёне суседзі па садовым таварыстве не могуць падзяліць мяжу. Як азначыў Іван Крупко, усё павінна быць па заканадаўстве. Нормы аднолькавыя для ўсіх. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».